Вітаем вас, сябры. Працягваем знаёмства з кнігай Міколы Маляўкі «Сядзіба або хата з матчынай душою». І ў гэтым выпуску размова пойдзе пра кузню. Хто і дзе мог падкаваць каня, а каваць калёсы і сані, зрабіць лямеж для плуга ці жалезны зуб для бараны? Вядома ж чалавек, які меў кузню і кавальскае начынне. Кузня – гэта майстэрня для ручной коўкі металу. Будавалі кузню з бярвёнаў, без столі, з драўляным дахам. Насупраць дзвярэй ці злева ад іх увозілі горан – спецыяльную печ з кавальскім мехам. Пасярэдзіне кузні на земляной падлозе узвышалася кавадла – жалезная падстаўка асобай формы, на якой кавалі метал. З краю кавадла мела адтуліны – калі трэба было, у іх устаўлялася невялікая кавадлачка – каваць дробныя рэчы. Каваль браў клешчы, выхопліваў з горна загатоўку распалены кавалак жалеза, клаў на кавадла і малатком, паварочваючы жалязяку з боку на бок, выкоўваў патрэбную рэч, загартоўваў яе ў бочцы з халоднай вадою. У каваля звычайна быў памочнік – малатабоец. Ён раздзімаў у горні агонь, раз-пораз гасіў цяжкім молатам па грубай загатоўцы, якую трымаў у клешчах каваль. Потым ужо браўся за справу сам каваль, выбіраў прыдатны малаток ці малаточак і даводзіў рэч да ладу. А рабілі з металу амаль усё, што магло спатрэбіцца ў гаспадарцы. Сякеры, нажы, лемяшы, матыкі, вілкі, качэргі, клямкі, ключы, падковы. Побач з кузнею тавілі нешырокую загародку, танок, дзе кавалі на зіму коней. Кавалі-умельцы маглі выкаваць, зрабіць і больш складаныя рэчы, аздобленыя рознымі узорамі – завітушкамі, насечкаю, металічнымі накладкамі на мэблі, на дзвярах. Пра гэта сведчаць у старых вёсках і ў музеях надмагільныя і царкоўныя крыжы, агароджы і вароты, ліхтары, падсвечнікі, тонкія ўпрыгожванні для жанчын – металічныя ланцужкі, грабяні, завушніцы, пярсцёнкі. Дзеці любілі гуляць у каваля. Хлопчыку малявалі вугольчыкам вусы, давалі малаток, садзілі каля калодкі кавадла, а потым па чарзе падыходзілі да яго, каваля. То прасіў замок адрамантаваць, то серп назубіць. Каваль браў заказы, а заадно і аплату – яблык, жмейку арэхаў, цукеркі. І тут заходзіў хлопчык з катом у руках, прасіў падкаваць яго каня. Каваль злаваў, біў за тым хлопчыкам. Калі даганяў, жартаўнік замест яго станавіўся за каваля. Калі не даганяў, у каваля забіралі ўвесь яго заробак. З павагаю адносіцеся да культуры і спадчыны нашага народа. Да сустрэчы ў наступным выпуску.